ciężko wyznaczyć się i сказать, ja Białorus, z białoruskiej mniejszości, kali pobacz маешь режимную державу. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць нашу нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маёй шаноўнай паважанай госцяй, намесніцай дырэктара Цэнтра беларускай культуры ў Беластоку, аниматоркой культуры, як яна сказала, Илоной Карпюк. Добрый день, спадарня Илона. Добрый день, сердечно вітаю усіх слухачоў. Давайте адразу вызначым для наших слухачоў і гледачоў, что вы беларуска, але беларуска Польшчы. Тут нарадзіліся, тут жылі, то бок как бы беларус, як у нас кажуць, беларусы Падляшша, так? Кажуць беларусы Падляшша, кажуць беларусы Беласточчыны, кажуць беларусы з беларускай меншасці. Тут можна по-рознаму гэта называць, але фактычна жыццёвы шлях такі, што ад вясковай гісторыі маіх бабуляў, дзядоў праз горад Гайнаўка, праз сямейнае выхаванне у духу разумення, што мы крышку адрозніваемся ад большасці. Хаця Гайнаўка, горад, у якім я выхоўвалася, ствараў магчымасці пачуцця быцця большасцю. Я вырастала ў такіх умовах, што часам адчувала сябе проста большасцю. Ці ў кантэксце праваслаўя, ці ў кантэксце у плане моўным, калі глянуць на нашыя карані, месца нараджэння маіх бацькоў, дзе калі чалавек заязджаў, там усе гаварылі па-беларуску на розных гаворках. Хаця, у маіх бацькоўскіх вёсках гаворкі былі падобнымі. Але так, мова дамінавала беларуская, веравызнанне дамінавала праваслаўнае. Так што мы былі ў сябе большасцю ў той час, калі я была малая. І не было такой спакусы как бы, стаць палякам? У мяне не было. Я не ведаю да канца, з чым гэта звязана, дзе гэты момант узнік. Я выдатна памню момант, калі я ва ўзросце 8 гадоў сказала бацькам, што я буду вучаць беларускую мову. Ale tak składa się, że wtedy u początkowej szkole, u moim chodzie spędzili nauczanie z drugiego klasa, tak że ja postąpiła na uroki białoruskiej mowy tylko w 7 klasie początkowej szkoły. I skazała, że albo pośla początkowej szkoły jedę u Białystok, bo tam niby ta lepsze szkoły, albo zostają się u białoruskim liceju Hajnówce. Ale ciągnęła serce do białoruskiego liceja, tak że szlak na Białystok odkinęła zrazu. I postąpiła w białoruskie licei. I tam jakby formowała się zupełnie nowym szlachom i takim, jaki dozwalaje mnie sionia rozumieć, że ta białoruskość była za mną postajanna. I ja liczę, że to już takie wychowanie umowie u babulinej idź do chacie, jednej czy drugiej, bo te wioski byli od siebie tam na 10 kilometrów oddalone. Mimo tego, że u chacie baćki gawarili z nami po polsku. Ale ja zawsze кажу, że taką ciekawinką może zjawlać fakt, że do nas gawali po polsku chacie, tak? Odkrywali drzwi, przestąpali porog do sąsiedów, do sąsiedniej kwatery i tam przechodzili zrazu na gaworku. Ty ja na swoją gaworku, baćki na swojej gaworce, ale jakby nie gawarili sobie po polsku. No i to dozwala czuwać, że my już taki odmienny i krychu sformowany inaczej, czym prosta być Polakiem. А як это так атрымалася, што бабуля, дзядуля па-беларуску гаворыць, на нашай гаворцы, як это кажуць, а бацькі па-польску? Бацькі проста мэтанакіравана гаварылі да дзяцей па-польску, пераехалі жыць у горад, дзе пайшлі проста на працы розныя, а дзеці трэба было пусціць проста ў школы польскамоўныя, то czemu тут гаварыць на гаворцы, калі трэба ім ісці ў польскую школу, а пасля ісці і шукаць сабе працы ў польскай дзяржаве. Я думаю, што проста было гэта практычнае рашэнне, і гэта было рашэнне, якое не датычыла толькі маіх бацькоў, а проста масy ludzi. I adzinki tolki wychowywali dzieci
у білоруській мові. Прикладом є сім'я Миколи Бушко, наприклад, так, які з сином, яны ў хаце ўвогуле гаварылі на гаворцы пастаянна. І я быў час, што зайздросціла, але гэта свядомасць прыйшла тады, калі ўжо зразумела, што гаворкі бабулінай я ўжо добра не ўмею, бо за гады працы на ніве беларускай культуры ўсё ж такі часцей чалавек карыстаецца літаратурнай мовай, але, вядома, спецыфічнай, як кожны раз чую, як прыемна пачуць вашу падласку беларускую мову. Не, ну насамрэч, можа быць троху вымаўленне, там троху так акцэнт, не акцэнт, трошку, але, да, але по мове я б не сказаў, што яна нейкая адметная. Але, глядзіце, атрымліваецца, што, збольша, са сваімі, безумоўна, нюансамі, але беларусы ў Беларусі і беларусы ў Польшчы сутыкаюцца с адной і той жа дылемай, назовём гэта так. Калі нават беларускія там бацькі, думаючы пра будучыню сваіх дзяцей, кажуць, у гэтай дзяржаве ўсё па-руску, таму што тут трымацца за гэтую беларускасць, што яна табе дасць? Трэба, каб рабіць кар'еру, каб нармальна там далей вучыцца, працаваць там і ўсё астатняе зарабляць, трэба па-руску. Такая краіна. Тут сітуацыя тая ж самая фактычна, з іншым ухілам, што ўсё ж такі меншасць, там нібыта большасць, але ў такіх умовах, а тут меншасць, і ты разумееш, это польская дзяржава, тут дзяржаўная мова польская, і калі рабіць кар'еру, ісці там працу, трэба ўсё ж такі па-польску. І як у такой сітуацыі захаваць сваю тоеснасць? Я з такой плыні, з такога часу, калі мы жылі і былі перакананыя, што наша беларуская гавору праз пакаленне маіх калегаў, сябровак, з якімі вучыліся ў сярэдняй школе, і мы былі перакананы, што валоданне беларускай мовай, тое, што мы з беларускамоўнай гайнаўшчыны, будзе для нас чымсьці пазітыўным. І не пералічыліся, бо калі патрапілі на вышэйшыя установы ў Варшаве, гэта заўсёды было чымсьці прываблівым, гэта было чымсьці асаблівым, крыху экзатычным, гэта слова лепш пазбягаць, але ўсё ж такі, чым далей на захад, то гэта ёсць нейкая экзотыка, бо фактычна за мяжою Польшчы ўсё падаецца быць проста расійскамоўным, за вылучэннем, вядома, сёння ўжо Украіны, так? Але калісьці такое разуменне было, што едзем на ўсход, значыцца ўсё там расійскамоўнае. І беларускасць была чымсьці экзатычным. І мы лічылі, што для нас гэта толькі прынясе самыя карысці. І думаю, што таксама, як не так даўно гаварыла наконт таго, ці варта паступаць на беларусістыку, беларускую філалогію, і чым можа быць цікавым для маладых людзей вось такі кірунак навучання і такі кірунак увогуле. Заўсёды ёсць нейкая падстава, ці філалагічная, ці падстава моўная, ці алфавіт, якім валодаем, ці спосабы думання, ці разуменне кантэксту і гістарычнага, і геаграфічнага, і гэтак далей. І гэта той самы аргумент, які я ставіў сваім дзецям. Я гавару, што можаце тое, кім вы будзеце сябе адчуваць і кім сябе будзеце дэклараваць у дарослым жыцці, гэта абсалютна будзе ваша справа. Але сёння, калі ходзіце на беларускую мову, вывучаеце гэтую мову як частку нашай сямейнай спадчыны, то менавіта дзеля таго, каб валодаць беларускай мовай, каб разумець, пісаць, чытаць кірыліцай, каб мець падставы да разумення ўсходняга свету, каб наладжваць кантакты з людзьмі з розных бакоў, не толькі з суседняй парты, якой сидзіце у сваім класе, каб мець падставы да разумення ўсходняга свету і гэтай часткі Еўропы, у якой мы жывем. Дзеля гэтага. Не ведаю, ці гэта дастаткова аргументаў, але прыводжу такі прыклад, калі былі ў Грэцыі, мой сын сказаў мне, што цешуся, што вывучаў кірыліцу, бо цяпер мне лёгш грэку чытаць. І гэта такія моманты ў жыцці, калі невядома, калі вернецца гэта карысць да цябе, і калі ты зразумееш, што тое, чым займаешся па-за абавязковымі заняткамі, як школа, бо мой сын прыкладна беларускую мову вывучае па-за абавязковымі урокамі у сваім ліцэі, а на заняткі па беларускай мове пераязджае ў іншы ліцэй. Гэта такі яшчэ высілак трэба зрабіць, каб працягваць навучанне.
I кажу, nie ведаеш, калі прыйдзе, не ведаеш, калі у час размовы на працу хтось ci запытае у цябе, якімі мовамі валодаеш, ты адказуеш беларускай, ведаю мноства такіх прыкладаў, беларускай, а чаму беларускай, а адкуль гэта, а што гэта і так далей. І такія моманты пасля перакладаюцца на чарговыя жыццёвыя крокі і у тым ліку поспехі. Вось так. То бок такога я вот не один раз чуў такія развагі про тое, што ну зараз такая сітуацыя, глобалізацыя з аднаго боку, з другога боку ўсё ж таки мы тут раскіданыя, плюс жывем у чужой краіне, альбо свая краіна пад акупацыяй, трэба падладкоўвацца пад іншыя абставіны. Чаго нам трымацца за гэтую беларускасць? Ну, што мы страцім, калі, пераехаўшы там, я не ведаю, у Канаду, будзем лічыць сябе канадыйцамі, в Аўстралію аўстралійцамі, у Польшчу палякамі. Тым больш, што, як там кажуць, што сапраўдны беларус, мне там жартавалі, сапраўдны беларус павінен мець карту паляка і ізраільскі пашпарт. No, u sensie globalizacji i w takim globalnym rozumieniu, na pewno jakby loksz można byłoby skazać sobie budu Nowozelandcom, budu Niemcom czy Polakom. Jakby zrozumiała i jasna, ależ u średniej odczuwajesz siebie kimś drugim. I kiedy odczuwajesz i to jest, że ty zjawляешь krychu innym, czym się ostatnie, i odczuwajesz, że popływało na ciebie to, czym prosiaknął prosto u swojej siemi, czym prosiak u szkole, czy u innych, skażem, ośrodkach, u jakich żył, apnął się raniej i tak dalej, no to żyć takim rozdziertym nielogka sprawa, tak mi zdaється. I te rozmowy wiertаються do mnie niewielmi często z ludźmi, no, гэтага mojego pokolenia, ale z ludźmi, jakie пасля 40 дайшлі до гэтага, што іхня тоеснасць намнога больш складаная, чым толькі польская, напрыклад. Бо яны разумеюць зараз, чаму у іхняй хаце бабулі гаварылі на такой мове, альбо разумеюць, чаму хадзілі ў царкву праваслаўную і чаму гэта ў нейкі спосаб засталося ў сярэдзіне, хаця прайшло 20 гадоў, скажам, у Познані, у Гданьску ці ў Варшаве. Ale za te 20 lat jakby ty od siebie nie uciekł. I to do ciebie wracaється. I można, zrozumiała, żyć w umowach innej dzierżawy i trzymać się jakby tego, że to zrучно. Ale u pewnym momencie uzniknie pytanie, ma być, co ja chcę передać swoim dzieciom. No i skazać absolutnie niczego w tym sensie, że nie mogę dać больш u kulturnym planie tak samo, czym to jest, że zaraz żyjemy w takiej dzierżawie i trzymają się pryncypał życia w takiej dzierżawie i no, my już Niemcy, Polaki, ci kto tam inszy, ci skazać, słuchaj, u nas krychu druga historia. Dawaj poznają się z tej historii i ty posłuchaj, weźmisz to, że ciebie będzie niekim sposób ciekawić u tym усім. Ty postaw sobie pytanie, odkazy znajdziesz u swój czas. Ну так, а як вы ставіце да вось гэта вызначэння часткай беларусаў, ну ці як тут, калі яны пытаешся, ты хто, яны кажуць тутэйшы. І мяне заўсёды гэта вельмі абражала. Ну як так, вот вы што, не можаце вызначыцца, хто вы такія? Вы беларусы, вы рускія са знакам якасці, ці вот вы хто ўвогуле? Але Станкевич Павел сказаў, так гэта беларускасць, тутэйшасць, это ж добра, тутэйшасць выратавала нас ввогуле як этнас, вот, таму што вот тутэйшыя і ўсё, і вот так уратаваліся. А вы як ставіце да вот это? Я ўпершыню пачула так рэзка пра тутэйшасць, калі спыталася у майго бацькі перад перапісам насельніцтва гадоў таму назад больш за 20 і спыталася: tata, a kim my zapiszemy się? A on mi każe, no ja nie wiedаю, kim zapiszemy się. No a kim ty siebie odczuwajesz? No już wiedesz, no my tutejszy. Ja кажу, tato, ja już uczę się w białoruskim licei, my zajmujemy się białoruskimi sprawami. Jak możesz mnie skazać, że my tutejszy, prosto bez tego wyznaczenia? I on wtedy сказал, no dobra, no masz rację, zapiszemy się Białorusami, jasna sprawa. No, ja nie думала nawet, że inny wariant machczymy był ten czas. Ale u tym sensie mogę poradzić się, że to był taki uciek od sytuacji, u jakiej pośla czasu powojennego, jaki mocno popływał na
скажем, громадянскую адвагу мясцовых беларусаў называць сябе беларусамі ці палакамі, ці уцякаць ад гэтых адназначных тоеснасцяў. Ці пасляваенны час вельмі складаны, ці часы народнай Польшчы, які таксама дазвалялі адчуваць сябе, скажам, нацыянальнымі меншасцямі ў такіх рамках, якіх яны дазвалялі адчуваць сябе. Значыць, можаш быць меншасцю, калі ты займаешься народнай песняй ці народным танцам і ўсё гэта хопіць, і гэта твае бяспечныя рамы, гэта твой рэзерват, у якім можаш проста быць, жыць і рабіць тое, што ёсць бяспечным для дзяржавы і якby усім тут нам. Ale przyszedł czas 90-tych gadów i mocno zmieniła się sytuacja i gramadzka, i socjalna, i kulturna. I te zmiany na pewno mocno wpływali tak samo na odwagę mówić pro to, kto my, kim my jość i tak dalej. Przy tym, u 90-tych gadach było bardzo zrучно, kiedy idzie pro te tojesności, bo pobacz była dzierżawa, jaka tak sama zdawała się, staje się niezależnej. Wolnej dzierżawej. Krótki to był czas, jak dobrze wiadomo. I siądnia tak samo. U czasy, kiedy ja była w średniej szkole, my hanarli się tym, że nasze siabry продолжаją w uczobu jeść na wyższe ustanowy u Białorusi. Ci u Mińsk, ci u Horodniu. To było normalne, że uczni białoruskich licejów prosto jedą uczyć się dalej u Białorusi. Taka była normalność. A siądnia, kiedy Białorusów bez niuansów liczyć tymi, kto podtrzymuje wojnę z boku Putina, tak? Jakby jak wyznaczysz się tutaj na Białostoczy, nie skażesz honarliwa ja Białorus. Kiedy każesz ty Białorus, ty za jaką ty Białoruś? Jaki ty Białorus? Jaka jest twoja orientacja, kiedy idzie pro to, czym dla ciebie zjawляется siania Białoruś? No właśnie, do tej Białorusi uciekaється sioniaśniej. Bo to reżim u tym rozumieni. I ciężko wyznaczyć sobie i skazać, ja Białorus, białoruskiej mniejszości, kiedy pobacz ma jeszcze reżimną dzierżawę i często u takiej dyskusji publicznej nie rozmierzowuje się, tak? Że jest Białorusy jak naród, nacja, ludzi, jakie chcą żyć w swobodnym i wolnej krainie i jest prosta reżimna Białoruś. I kiedy nie ma prostory, aby dokładnie rozmierzować to usio, to nie można tak samo czekać, że ludzi tu, jakie żyją przy tej mierze, będą jednoznacznie kazać odważno, ja, Białorus. Niekalki pokoleniów zmagali się z tym zapałochwaniem poślawojennym, z tym strachem, jakim wstydem, u jaki zagnała tagaczasna polska dzierżawa nacjonalnej mniejszości. I z tego pomalinku wychodzili. I znowu zdaje się bezpieczne skazać, że my mówimy na haworcy, my odsiul, my tutejszy. I może jeszcze taki czas do momentu, kiedy nie będzie wolnej krainy Białoruś, pobacz, kiedy możemy tak samo dawać dozwól ludziom nie wyznaczać się taką swobodę tym, jak określiwać siebie innymi kategoriami. Chociaż wiadomo, u kontekście tak samo takiej dzierżawnej polityki, jaka ja przyznaję, wiadomo, nacjonalnej mniejszości, za tym idzie podtrzymka dzierżawna i tak dalej, no to interes wielki u tym, aby było szmat Ukraińców, Niemców, Lemków, Białorusów, Litowców, bo kiedy nas mnoga, no to faktycznie u nas jest możliwość i przydbać swoją kulturę, swoją spadczynę i wychowywać dzieci i uczyć mową i przy tym mieć podtrzymkę z boku dzierżawy. No kiedy nas nie będzie, no i podtrzymki nie będzie, bo nie będzie kogo podtrzymywać. Tak, że to u takim politycznym sensie i z tym, że to ta sprawa naszej budżety, to wielmi ważne, aby siebie wyznaczać jednoznacznie nacjonalna, tak? Ależ każu, jest umowy na wokół, jest sytuacja geopolityczna, jaka sprzyczynia się do tego, że to nie легка. То бок атрымліваецца, што у нас ізноўку адна і тая ж праблема, ну, са сваімі нюансамі, як звычайна, але і тут вот усведамленне сябе, сваёй тоеснасці у Беларусі, там ёсць праблемы свае, вот каб вызначыцца, што ты беларус і беларускасць сваю прызнаць, што тут у беларусаў у Польшчы таксама ёсць праблемы з гэтым. І
І атрымліваецца, што пастаянна нейкія беларусы сутыкаюцца з нават калі ты хочаш нейкае там вызначыцца нарэшце, усвядоміць сябе, то пастаянна нейкае так кажуць палкі ў колу на гэтым шляху. No ёсць, так. Ёсць звонку просто пастаянна такія фактары, якія не дазваляюць адчуць, выдыхнуць просто паветра і сказаць, no, нармальна, ёсць нармальнасць і давайце ў гэтай нармальнасці знойдзем сябе і назовем. А з другого боку, no, называнне гэта справа важная фактычна для кагосьці, хто у пошуках і не можа просто вызначыцца і не можа свабодна жыць, бо ён просто у пошуках, так? І якby тады, калі даходзіць да фіналу і можаш сказаць, што я нарэшце ведаю, што я той ці іншы, гэта клас, калі можна дайсці да таго моманту. З другого боку, ну, кажу, ва умовах суседняй краіны такой, якую маем за мяжой, jakby wielmi składana czekać od ludzi jednoznacznej deklaracji, bo one liczyć, że większość będzie atasamlować prosto ich z Białorusią, niekim czynom. Nie wiadomo jakim. My powinny rozumieć, że i dzierżawa polska powinna rozumieć i tak samo Polaki powinny rozumieć, że nasze mniejszości u Polszczy, to nasze mniejszości, to nasze gromadzianie. Tylko prosto z innym kulturnym tutaj, skażam, rysem, z innym pochodzeniem i z innej mową. No, kiedy glądać na historię naszego Pamierza, to jakby jednoznacznie będzie zrozumiałym odkul. To etnos, tak, i on daleko za Białystok. Сегодня это ciężko ujawić, że daleko za Białostokiem prosto żyli Białorusy, ludzie rozmawiali po białorusku w swój czas. A сегодня to absolutnie nie białoruskie terytorii. Ale dla tego trzeba poznawać historię. A u nas problema tak samo z tym, że u szkołach nie ma nacisku na poznawanie regionalnej historii. Kiedyś sustrzela się z taką doświadczycą, jaka сказала, że powodle je u programie nauczania polskich szkołów powinna być obowiązkowa pojezdka na Podlasze. Kap uświadomić, że różnorodność na tych uskrajnie Polszczy, różnorodność kulturna, ona jest faktem, a przy tym Podlasze u tym sensie ciekawe, że kiedy tu zajeżdżają, no to zrazu zobaczymy i cerkwy, mieczeci, synagogi i to prosta widoczna odmietność tej czastki Polszczy i widoczne, że tu prosto pronikali się różne kultury i żywuć u tym, jakby u wyniku tego, żywuć ludzi jakby różne u kulturnym sensie i umownym u tym liku i tak samo z boku wierowyznania. Tak, że rozumieją jej pogląd i on jest bardzo ciekawy i jakby faktycznie byłby wartosny, bo jak кажу, regionalna historii, особливо na Pamierzach, na to nie kładzie nacisku u naszym procesie edukacji czy nauczania, a to tak samo byłoby ważnym dla rozumienia nawet dla naszej sprawy. Tu Pamierza polska-białoruska byłoby bardzo ważne, jak u każdej szkole dziecię wyuczała tę historię. Ależ i ona tak sama jest na pewno różna z perspektywy bolszości i mniejszości. I w tym sensie ważna, jak z jednego boku upływać po miarę możliwości na to, jak u takiej programie takie momenty znachodzili się, a dwa, to jeszcze to robimy z Centrum Białoruskiej Kultury, думаю. Na przykład przekładają książki, teksty ważne z periodów historycznych, jakie byli dostępnymi tylko tym, jakie władać białoruską mową. A kapiony byli krynicami dostępnymi tak samo dla polskich doświadczyków, dla polskich czytaczy, jakie do tych wiedał nie dokranuli się do getul. Temu warto takie książki tak samo przekładać na polską mowę. Kap poszerzać krynicy dostępu do wiedał, do perspektywy mniejszości, do tego narratywu, jaki jest i do faktów, pro jakie świadczać prosto ludzi, jakich zapisywali się szmat godą, zapisywało się w tych książkach, reportażach i tak dalej. Калі казаць пра нармальныя краіны, нармальныя дзяржавы, то яны заўсёды падтрымліваюць альбо меншасці, ну, в сэнсе, вот, сваіх грамадзян, якія там меншасці ў іншых краінах, ці дыаспары, якія з'ехалі. Ну, такім чынам, каб ўсё ж такі трымаць іх у фокусе сваёй увагі, сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці, каб яны надалей, там, жывучы далёка, але захоўвалі нейкую сувязь з радзімай. А ці была такая сувязь, ці выказвала зацікаўленасць дзяржава беларуская да
беларусаў Падляшша? No my tak разумеем, што ў такой агульнай палітыцы беларускай дзяржавы было тое, каб у свайго грамадзянства было ўяўленне, што па-за межамі Беларусі беларусаў няма. I z гэтым stykаемся z takiej świadczeniem o takiej praktyce białoruskiej dzierżawy. Z drugiego boku, ja zawsze kap użo mówić zgodna z faktami, był period czasu, kiedy białoruska dzierżawa pras białoruską ambasadu stworzyła kulturny centrum u Polsce, jaki miał niby do czynienia mieć z kulturą, jaką tak samo zajmowała się białoruska mniejszość. I faktycznie tam niekie więzi byli naladzone. Był moment niekich wzajemnych odnosinów, niekiej niby ta ciekawności dla Białorusów tu na Białostoczynie, ale to był moment pośród 10 oddział. A rozumiem, że to pytanie składane, kiedy spotykałem się z Białorusami z Białorusi, jakie wymuszane byli przejechać, tak, i przyjeżdżać tu na Białostoczynę i mówić, wow, tu prosto ludzie mówić na haworkach, na pawioskach. Tu ludzie zajmują się kulturą, piszą książki, wiersze, tu kultura żywa. I my zdziwiamy się, bo z naszej perspektywy, a połącznie przynajmniej 40 chodzi, starali się donieść Białorusom, ale wiadomo, zawsze dochodzili na pełno do niejakiej czastki do tej intelektualnej stихии białoruskiej, jaka no, miała rozumienie, że jest Białorusy poza mierzami. No i te odnosiny byli za te 30 lat i nie tylko, bo one poczęli się faktycznie u 80-tych latach, tak bardzo intensywnie, kiedy studenty białoruskie namagali się, tak samo szanować ich i ich niestałanie do kultury, kiedy narażał się festiwal basowiszcza i tak dalej, i tak dalej. Tak, że z tego czasu te odnosiny jości i nam w tym kontekście zdawało się, że to świadomość pra Białorusa Białostoczyny jest ogólna u Białorusi. Okazuje się, że to nie. Że to poстоянно zdarza просто odkryciem dla ludzi. I jeszcze ciekawy fakt, że zdziwilaje Białorusów, jakie tu przyjeżdżają, że tu białoruskość wielmi mocno powiązana z prawosławiem. Bo wiadomo, prawosławna cerkwa u Białorusi nie jest miejscem zachowania nacjonalnej tożsamości białoruskiej mowy i tak dalej. A tu jak tak składa się, że to jak raz u większości prawosławnej liczyli się Białorusami i ta ciasna suwieść wielmi zdziwilaje tak samo. Tak że my uczymy się tak samo. Na tej chwali po 20 roku szmat nowych kontaktów naładowaється i ja mówię zawsze, że to z jednego boku to ciekawe jest, bo my na pewno odróżniamy się. I wiadomo, no, u większości Białorusów, jakie przyjeżdżają u Polsku, jest spodziewanie, że one wierną się u Białoruś, a nie będą zostawać się tu u Polsce. My za tym nazierajemy prosto z naszej perspektywy, z naszym doświadem. Nazierajemy za tym zdziwileniem tak samo. No i nie wiadomo, kudy nas to przywiedzie, ale ja na pewno liczę, że to w tym sensie pozytywne jest, że taki ogień u tej białoruskiej kultury jest taki, skażę, żywiejszy. Bo pokolki formy kultury, jakie przeciągwali białoruska mniejszość, jest czasem określony i one czasem zakryte do konkretnych мероприемствach. Szukają różnych sposobów, jak krychu może wzbogacić i przekazać sens nauczania dzieci białoruskiej mowy, bo tu tak samo jest widoczne jakby zmniejszowanie ciekawości u tym liku za faktów tych politycznych. I w tym kontekście to jest to, u takim Chorodzie Białostoku na przykład wyrosła kolkość białoruskich podziejów, koncertów, мероприемstw, że to Białorusy pojawiają się w kontekście polskich ustanów kultury z lekcjami pra tradycję, pra historię i tak dalej. To jest, думаю, dla nas tak samo wielmi dopomоżne. Але наколькі ўсё ж такі вось гэтае
ну как бы ну прыехалі беларусы, шмат беларусаў пасля 20-го года, вось Беласток, там іншыя можа быць гарады на Падляшша, і такі ну мы ж беларусы і вы беларусы, і такі вау, зараз мы тут усе разам аб'яднаемся. Ці ўсё ж такі з часам стала зразумела, што ну да, мы беларусы і вы беларусы, но мы ўсё ж такі троху розныя, што можа няма нейкага там разумення, нейкіх вот такога вот нешта вот цёркі такія, как бы такія да, вы беларусы, але вот вы ўсё ж такі такія чужыя, ну, панаехаўшыя там, ну не панаехаў, але ўсё ж такі вот что-то ёсць. Вот ёсць оно такое ці няма? Я думаю, што гэта пытанне рэальна і рэальна патрэба, каб зрабіць проста даследаванне па гэтай тэме, бо з перспектывы такой маёй. Не, я не то, что вот мясцовыя беларусы по выніку там ну не асабліва прынялі прыезжых, можа быть і прыезжыя не зразумелі. Я про то і гавару, што як бы без такого канкрэтнага даследавання, без правядзення апытання сярод людзей, размоваў канкрэтных, як бы да канца не будзем ведаць, якое ёсць стаўленне, бо з перспектывы Беластока, дзе ёсць актыўная беларуская культура, беларускія дзеячы і так далей, як бы вельмі лёгка сказаць, што мы шукаем проста тут такой платформы паразумення і шукаем проста кантэксту, дзе перасякацца проста і рабіць разам. І гэта, на мою думку, зразумела, бо гэта і мета аднаго і другого боку. І пастаянна сустракаемся з рознымі людзьмі, якія займаюцца і IT, і займаюцца культурай непасрэдна дзеяннямі, і арганізацыяй мерапрыемстваў, і з'яўляюцца мастакамі і так далей. І мы з ім проста ў пастаянным кантакце. І у такіх людзей, якія працуюць у культуры, ці займаюцца культурай, ну, мета адна, як бы займацца тым, што мне блізкае, і пры тым прасоўваць гэту беларускую культуру. І тут пытанне. З аднаго боку узбагачваць польскую культуру, у тым сэнсе паказваць тое, чым мы багаты, з другого боку, каб гэта проста не замерла, пакуль вернуцца, ці вернемся, ці адродзіцца свабодная Беларусь. Ну, ёсць прынамсі два прынцыпы. Знайсціся две мэты. Знайсціся ў гэтым польскім асяроддзі, як быць прызнаным проста як мастак, ці як культурніцкі дзеяч, ці як артыст і так далей. З другого боку, як бы пастаянна ўтрымліваць узровень зацікаўленасці да беларускасці. Гэта абавязковыя две справы. Я так назіраю. Так? З другого боку, калі маем сітуацыю ў меншых гарадах, як Бельск ці Гайнаўка, там проста арганізуюцца розныя культурныя мерапрыемствы, але там ужо пытанне, як яны ўспрымаюцца, ці гэта толькі выключна выступы беларускіх артыстаў з Беларусі, ці прэзентацыя творчасці беларускіх мастакоў з Беларусі, ці гэта фактычна цікава самым беларусам местным, ці гэта павінна быць цікава ў асноўным палакам, і ці палакам і меншасці, і гэтак далей. Як бы ёсць розныя планы, розныя ўзроўні, розныя сітуацыі. Możemy glądnąć na festiwal Tutaka, jaki wyraz na miejscu festiwalu Basowiszcz, jaki był absolutnie festiwalem, jaki zjawił się u tym konkretnym miejscu u świecie z potrzeby prosta młodych ludzi. Dzisiaj mają festiwal Tutaka, jaki jest u miejscu z tradycją, ale u основnym zjawiaється miejscem swobodnych Białorusów. Co to oznacza? Że dla Беларусаў з Беларусі гэта важнае месца, дзе яны проста пазнаюць сябе ўзаемна, аб'ядноўваюцца, праяўляюцца ў розных відах творчасці, дзеці займаюцца рознымі справамі і так далей. Але ці гэта цікавае местным беларусам з меншасці ўжо? Ну, паяўляецца пытанне, так? У сэнсе музычным, калі пайсці на канцэрт, паслухаць музыкі, што цікавага сярод беларускіх музычных з'яваў нарадзілася, думаю, może być ciekawym, tak? Może nie każdemu, bo nie każdy tak samo słuchaje alternatywnej białoruskiej muzyki, ale jak zjawa może być ciekawym. Ale już ciekawa pójść na dyskusję про внутреннюю белорусскую, там, скажем, политику, чи про дискусію про nieку tradycyjną kulturę i tak dalej. To tak samo pytanie, nakolki гэта będzie ciekawa Białorusom Białostoczni, jakie tam gdzieś pobacz żywą. I u takich momentach, na moją думку, trzeba szukać supolnych platform, supolnych punktów zchodu, kap wykorzystywać takie momenty. I nie tylko festiwal Tutaka, ale jakby wszelakie мероприемства, jakie ja uładzim u kontekście białoruskim, kap szukać takich momentów, kap one byli ciekawe i miestnym, dahetul, jakie żyli na tych naszych, na tej białostockiej terytorii i tak samo kap uciągwać u się prosto Białorusów, jakie переехали
przyjechali, żywуть zaraz pobacz z nami. Takim przykładem, думаю, naszej prostej aktywności centra było złożenie wystawy Kaciaryny Wadanosowej, przez jaką z jednego boku rozpowiadali про tradycyjne szytwo, про tradycyjny stroj, про majsterstwa, jakim zajmuje się Kaciaryna. Z drugiego boku przy wystawce ona rozpowiadała krychu takich historycznych rozmalowek z wielmi osobistym, tak samo pozierkam na sprawy historyczne i żenoczyje. I to taki moment, kiedy prosto pokazać miejscowym ludziom, gdzie ta wystawa była prezentowana, że jest kultura, jaka może być ogólna, supolna dla nas, jest rzeczy, jakie prywabliwe prosto nawet dla niezaciekawionych białoruskiej kulturą. I tu szukają momentów, jakie je prosto objednowują. Ale to na ogół bywa składanym. Składana tema białoruskiej mowy u szkołach na przykład. Czuję postajannie nawet na uzrowni tam politycznym wysokim, że jest sprzyjanie temu, aby dzieci migranckie wyuczali swoje rodne mowy, tak? No i pytanie, no wiadomo, z naszej perspektywy rodna mowa dla Białorusów białoruska. Ale ja rozumiem już to, kiedy większość dzieci z ziemią rosyjskomownych przyjeżdżają u Polszczu, idzie u polską szkołę. U polskiej szkoły основna mowa polska mowa. Gdzie jest prostora dla białoruskiej mowy? Jakiej trzeba determinacji, aby szukać sobotnich, niedzielnych szkołach dla dzieci na przykład, tak? Poza zwyczajnymi prosto chodem nauczania. Gdzie szukać objednania pomiędzy dziećmi, gdzie one będą przejawiać się o tej białoruskiej mowie? To wielmi składana sprawa u takiej sytuacji. Kiedy uliczym, że większość przyjeżdża faktycznie achatnej mowy i szkolnej, czy dошкольnej mowy była rosyjska mowa. I tu tak samo, no, u nas jest systema edukacji mniejszości, ale tak samo problema dzierżawne, na mój pogląd, kiedy mają szkoły, gdzie u zaniatkach po białoruskiej mowie udzielniczają dzieci mniejszości, prosto to proucza jasno dzieci z polskim gromadzianstwem i pobacz u klasie jest z nimi dzieci bez gromadzianstwa polskiego, z Białorusi, i one nie mogą razem udzielniczać w urokach białoruskiej mowy, bo one tylko dla mniejszości, urozumieni dla tych, u kogo jest polskie gromadzianstwo. I znowu prosto, no, jest paroch, jakiego ciężko przystąpić i ciężko prosto iść nie optymistyczne i znaleźć czerwową prostoru, gdzie mogliby objednować się na uzrowni tym dzieciaczym, bo mnie zdaje się, że to wielmi ważne to jest, że zdolejmy zrobić prosto uczas dzieciństwa i że damo naszym dzieciom, aby pośle z tym nie sprawowali się sami, tak? Jakby trzeba dać te instrumenty i przylady. I kiedy tu prosto ciasno robić się i prostoru nie ma dla ogólnej sustreczy i przeżywać tę mowę i kulturę razem, no to robić się wielmi składana. Давайте мы зараз вось ад гэтай тэмы как бы паразумення паміж беларусамі тыя мясцовымі і тыя, хто прыехаў, перайдзем да тэмы такой вельмі складанай ці можа быть нават склізкай, назовем это так. Тэма ўсё ж таки, я часам задаю пытанне сваім гасцям наконт таго, што як вы лічыце, беларусы як нацыя сфармаваліся ці не? Вот. Гэта глупае пытанне, калі там задаваць яго там паляку, немцу, англічаніну, ці яшчэ на цябе паглядзець, скажаш, што за пытанне? Канешне, даўным-даўно. А вот што дзіўна, у беларусаў няма адказу адзінага, агульнага на гэта пытанне. І хтосьці кажа, мы яшчэ толькі фармуемся, мы тут ужо сфармаваліся, мы ўжо расфармоўваемся, чаго толькі не прыдумляюць, адказваючы на гэта пытанне. Але калі вось паглядзець на нашу сітуацыю, вот беларусы, Беластотчыны, Падляшша і беларусы ў Беларусі. Усё ж такі этнас адзін, а нацыя адна ці не? Ці можа быць вось за гэтыя гады падзелу жыцця па розныя бакі мяжы мы ў нацыянальным, ну не тое што будаўніцтве, а ўсведамленні пайшлі рознымі шляхамі? Мне здаецца, што па-першае, тут пытанне, хто як дэфінюе słowa nacjonalność i serioznie to mówię, bo u planie życia na pomierzach
ці такой сітуацыі, калі ёсць разуменне крыху іншай тоеснасці, чым большасць, а з другого боку вырастанне ў грамадзянстве у нашым выпадку польскім, то я выдатна разумею людзей, калі гавораць, што я Полка, я Палак, там з беларускімі карэннямі, там ці з беларускай тоеснасцю. Гэта можа так дзіўна гучыць. Палак з беларускай тоеснасцю. Але гэта такая сітуацыя, хтось спытае, за каго ты будзеш там у спаборніцтвах, за беларускую каманду ці польскую каманду. Якби цяжка за беларускую каманду зараз у нейкім в ogóle плане z perspektywy gromadzenia Polszczy, tak, wystupać. Może jość takie ludzi. Mnie jość składana, na przykład, tak? Bo гэта однозначно, a ta jest samliwajca prosta z reżimnej dzierżawej. I ўсё. I тут jakby nawet, думаю, nie musimy rozwijać гэтага pytania. Z drugiego boku, kali pytanie, czy sformowała się białoruska nacja? Po-mojemu tak. Ale гэта nacjonalność z nauku wielmi składana ja, pakolki, гэта nacjonalność nie związana ja u основnym ze swojej rodnej mowej i kultura, jaka ma prawa na prysutność, jaka jest prosta основnym, ważnym punktem, kali глядзець na kulturną dzielność dzierżawy. I kali гэтага nie ma, ktoś ci może сказать, że to nie ma nacjonalności. A mi zdaje się, że Białorus liczy się Białorusami wciąż taki. Widzicie, procesy polityczne i особливо w takiej krainie jak Białoruś, wciąż takiej reżimnej, i one szli dziesięcioleciami, tak, z czasów sowieckiej Białorusi i tu mi zdaje się, że nawet ciężko dziwować, że tak otrzymała się nasionia. Ale jest ludzi poza mierzami zaraz Białorusi, jakie, po-mojemu, jasno wyznaczone jak Białorusy i jeszcze z tej białoruskiej mowy i z rozumieniem białoruskiej kultury, historii i generacja joju. I to na pewno dokaz tego, że nacjonalność białoruska jest sformowana. То бок, умоўна кажучы, што вось ёсць беларуская нацыя, і яна не абмяжоўваецца межамі беларускімі. То бок я частка беларускай нацыі, але жыву там на Падляшшы, у Канадзе, там, в Аўстраліі, ці яшчэ дзе, але частка, ці не? Грамадзянства вельмі моцна ўплывае на świadomość. I temu ja кажу, że ta świadomość ona składaється z różnych faktorów, tak? Z jednego boku, nawet u takich ziemiach jak moja, tak? Jedni кажуть, że ja Białorus, inni кажуть, ja Polak, ja Polka. I to trzeba zrozumieć prosto, że to rozumienie paszana dla kultury swoich przodków, dziadów i tak dalej, to tak sama ważna sprawa, ależ skazać ja Polak, to tak sama normalne, bo 30, 40, 50 lat przeżyli u dzierżawie, jaka nazywa się Polszcza, karenni wiadoma jość, ci wierowyznanie, ci mowa, u jakiej wychowywali się jakby jana jość i ona zostaje dalej prosta u tej ziemi, ależ na pytanie, kim ja jość, to się odkazuje, ja Polka, bo ja z Polszczy. Ja u Polszczy wychowana ja. I dumają tak samo, sionią, że dumają, tak? Kaliści był taki period w moim życiu, kiedy ja nie dopuszczała taki wariant. Bo mi zdawało się prosto, że kiedy ja u Polszczy wychowana jak białoruska, to ja białoruska. I dalej говорю, że ja białoruska z białoruskiej mniejszości. I to mnie nie przeszkadzaje. Ależ ja gramadzianka Polszczy. I to tak samo powinny się rozumieć, że to jakby na takich samych prawach, jak się gramadzianie Polszczy wychowana ja, u takich samych umowach, jak gramadzianie Polszczy wychowana ja, a się nawet skażu bolsz. Ja nie boję się skazać, że to ja Europejka, bo kosztowności, jakie mi bliskie, prosto to paszana dla człowieka, człowieczej prawy i z tego możemy dalej przechodzić na czerwowe, a niekie tam kosztowności, jakie dla mnie są ważnymi. A ich na wschód jakby nie poważaється tych kosztowności z perspektywy, wiadomo, dzierżawą. I temu tych tojesnością może być niekalki, i ciacham życia może być niekalki ich. I ja naprawdę przekonana, ja i baczę po swoich tak samo siobrach, jakie u naszej nacjonalnej mniejszości. Niektórzy kaliści 20 lat temu nazad mówili, że to ja tutejszy, pośle mówili ja Białorus, pośle znowu wiertali się do innej tojesności, do gramadzianstwa europejskiego, polskiego i tak dalej. I to trzeba zrozumieć, albo odkryć się na rozumienie tego, że ludzie, kiedy idzie pra tojesność, mają prawo na czasowej prostory jakby mieniać swój podchód.
bo do różnych rzeczy dośpiewają. I гэта ж саме будзе адбывацца з нашымі дзецьмі. Тое, што я казала раней уже. Яны будуць сябе вызначаць па-свойму, а для мяне, як маці, важна, каб яны разумелі, адкуль яны. І каб яны разумелі, што калі я сёння ці ўчора размаўляю пра гісторыю, пра кніжкі, пра перасяленцаў, пра бежанцаў і так далей, то каб яны разумелі, што гэта частка гістарычных працэсаў, што гэта частка іхняй сямейнай гісторыі. І гэтыя працэсы паўплывалі на тое, што яны сёння думаюць, што я chyba Палак, альбо я Полка. Бо гэты працэсы да гэтага прыводзяць. А не факт, што яны з беларускай сям'і, і як ніхто там надта моцна не замацаваў у іх проста свядомасць, што яны беларусы. І гэта будзе таксама як у тваім пытанні, так? А чаму называць сябе беларусам, калі вось за мяжою ёсць такая краіна, якая ўсім неадназначна добра асацыюецца ўсё ж такі? То чаму вызначаць сябе беларусамі? Але ж беларусы ў гэтай Беларусі жывуць. І я разумею, што яны сябе лічаць беларусамі. Толькі не ведаю, ці зараз ёсць у нас усіх нацыянальна-беларускіх па ўсім свеце дайсці да моманту, калі ў гэтай Беларусі будзе краіна беларускамоўная, спашанай да шматвяковай гісторыі культуры. Вось. Павел Церашкович, гісторык, сказаў, што у нас у беларусаў такая адметнасць, у нас ёсць такая абраная ідэнтычнасць, ён это назваў. Калі грамадзяне гэтай краіны, ці, скажам, прадстаўнікі гэтага этнаса, у пэўны час яны выбіраюць, кім ім быць. Беларусамі, палякамі, літоўцамі, рускімі, там ці яшчэ кім-небудзь. А вот слухаючы вас, я яшчэ ўзгадаў, што ёсць яшчэ такая фармулёўка, калі там, скажам, сітуатыўная тоеснасць, ці, скажам, мерцаючая тоеснасць. Калі ў гэты этап жыцця ты адчуваеш сябе беларусам, у наступны этап палякам, там этап нейкі наступіў жыццёвы, ты ўжо рускі, а потым ты ізноў беларус. І вось гэтая сітуацыя, як з абранай ідэнтычнасцю, так вось з гэтай сітуатыўнай тоеснасцю, як вы лічыце, гэта наш беларускі праклён, ці это наша шчасце такое, не кожнаму дадзенае? Я думаю, што гэта, па-першае, нешчасце людзей на гэтых памежжах, проста, што ім весь жыццё вызначацца з тоеснасцю. Гэта, напэўна, нелёгкія ўмовы жыцця, калі ты разумееш, што з пакаленняў ёсць тут складанасці жыцця і гістарычныя, і былі розныя ціскі, намёкі на тое, каб пераходзіць, ці мяняць веравызнанне, ці адыходзіць ад сваёй тоеснасці і так далей. І мне здаецца, што палітычны ціск паспрыяў таму, што людзі адышлі ад гэтага, што лічылі сябе беларусамі на нашых тэрыторыях і сёння змагаюцца з тым, ці адназначна быць тым, чы быць кімсь іншым. І гэтая тутэйшасць, магчыма, была адказам на тое, каб не трэба было адназначна вырашацца проста і падыходзіць у сітуацыю, пападаць у сітуацыю, якой будзе небяспечна. Бо я лічу, што праблемы з гэтым вызначэннем тоеснасці на нашым памежжы, па гэтым польскім баку, якby гэта таксама сітуацыя адчування сябе у бяспецы ці небяспецы. І такія часы проста былі, і такіх часоў дасведчылі нашыя дзеды, прадзеды. І гэта натуральна ўплывала надалей на стаўленне да жыцця нашых бацькоў. І чаму яны пераходзілі на польскую мову ў гарадах? Менавіта таму проста, што лепш проста не праяўляць сябе нейкімі беларусамі, а проста жыць пасярод тут палакаў, каб цябе прызнавалі палакам. Але ж у такіх малых гарадах, як Гайнаўка ці Бельск, гэта, напэўна, было крыху дзіўнавата, так сабе сёння пра тое думаю. No bo большасць пераязджала з вёскі, дзе гаварылася на гаворках, і яны у горадзе ставалі тут менавіта, нават не палакамі, але проста пераходзілі на польскую мову, і так натуральна гэта адбывалася. Якby самыя сябе ў гэтым запалохванні яшчэ падтрымлівалі. І думаю, што гэты псіхалагічны аспект гэтых сітуацыяў якby прыводзіць да такіх складаных меркаванняў, хто мы ёсць. І я не miałam думцы тое, што сітуатыўна сёння будзем беларусам, заўтра палакам, а паслязаўтра рускім ці немцам.
a хутчэй за ўсё гаварыла пра сітуацыю канкрэтна гэтых тоеснасцяў, якіх мы проста дакі дакранаемся жывучы на гэтых памежжах, так? І ў нашым выпадку гэта ёсць беларускасць і польскасць, у нашым выпадку ёсць гэта свойскасць, тутэйшасць і гэтак далей. Але тут няма ўжо, ну, ёсць у тым сэнсе тоеснасць рускага, але рускага чалавека ў разуменні, вядома, рускай культуры яшчэ сперад імперыяў. Так што тут яшчэ і іншы ключ, каб разумець гэту рускасць, нерасейскасць і гэтак далей. І гэта таксама, ну, нейкі пэўны ўцёк, так? Я адклікваюся да тоеснасці часоў Вялікага княства літоўскага, так? А не да тоеснасці, скажам, сучаснай, якая сёння ёсць проста ідэнтыфікаваная з рэжымнай дзяржавай, напрыклад, так? І такія ўцёкі я зможу зразумець у такім кантэксце. Цяжка быць у меншасці і яшчэ проста быць і пра гэта крычаць, каб усе зразумелі, што тут ёсць такая меншасць. Наадварот, часта пачуеце ад нашай беларускай меншасці, што мы не хочам крычаць і праз піны, сцягі біл-чырвона-белыя ці іншыя прыкметы паказваць, што вось мы беларусы. Для нас гэта нармальна і хочам, каб нас нармальна ўспрымалі. Значыцца, мы жывем у польскім грамадстве, мы ёсць беларусы, але не мусім крычаць, што мы беларусы. Калі здарыцца сітуацыя, у якой проста размаўляем пра справы тоеснасці, гісторыю, культуру, тады кажам, так, я беларус, так, я беларуска. І гэта натуральна. І хочам, каб такую натуральнасць дасягнуць, так, што не трэба ўсім паўсюль крычаць, што мы і заяўляць проста ў кожным любым моменце, што мы беларусы, бо натуральна сітуацыя ёсць, калі не мусім гэта рабіць, бо хопіць, што ў нас ёсць свая свядомасць. І не справа, каб гэта хаваць, але каб не трэба проста удвойчы даказваць нечага, так? Але адстаяць свае нейкія інтарэсы, можа быць, часам і варта і крыкнуць, і кулаком па сталу ляснуць. Заўсёды ёсць такія моманты, калі трэба. І так як, напэўна, узнік Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку, гэта быў такі момант, калі вось на такой ступені афіцыйнай хтосьці сказаў, мы за тым, каб появіўся Цэнтр беларускай культуры для беларускай меншасці, ну, але не толькі, як уже я гаварыла, таксама за справамі тут агульнай беларускай культуры. Якby не хочам падзяляць, што для меншасці, што для агульнай, што для дыяспаральнай і так далей. Якby ад гэтага трэба проста адыходзіць па меры магчымасцей і каб культура была, вядома, адна. Так як ёсць мова адна у сэнсе літаратурнай мовы, афіцыйнай беларускай мовы. Бо зноўку, калі ідзем да мовы, то можам перайсці на ўзровень дыскусій пра гаворкі, пра дыялекты, пра адрозненне таго, што пад Гайнаўкай, пад Бельскай, пад Сакоўкай, пад гарадком і гэтак далей, так? Бо гэта таксама для некаторых ёсць вызначальным, калі ідзе пра лакальную тоеснасць, пра тутэйшасць, пра, скажам, сваю мову і так далей. Але мы так паглыбіліся ў гэтае важное абмеркаванне тоеснасці, лакальнай тоеснасці, як вы кажаце, але калі вот вярнуцца ўсё ж такі да пытання нацыі, калі мы гаворым, ну, я разумею, што это так вельмі так груба і глобальна, але ўсё ж такі мы адна нацыя ці не? Як тут мудра адказаць? Просто дыпламатычна? Давайте без дыпламатыі. Не. Мне здаецца, што абсалютна, калі глянуць праз гэты гістарычны працэс і культурны, і моўны, то так, мы ёсць адна нацыя. Але ж, на маю думку, шмат чаго памянялі гэтыя дзесяцігоддзі падзялення такой жорсткай мяжою нашай тэрыторыі Беласточчыны ад Беларусі. Зразумела, што сувязі былі, і мы паглыблялі разуменне беларускасці суседзяў, а суседзі нашую, асабліва гавару гэта ў кантэксце сямейным, так? Бо шмат сем'яў было падзеленых, і яны стараліся праз гады падтрымліваць гэтую сувязь. Нават гэты факт, што мяжа падзяліла сем'і, і частка ўжо проста жыла сваім жыццём у польскай дзяржаве, а частка жыла сваім жыццём у Беларусі. І нават калі слухаю свайго бацькі, які ездзіў да нашай сем'і у Зэльве. Ён быў такі перыяд да 20-га, што ён пастаянна ездзіў, яны супольна там ездзілі на
i weseli, i pochowani, i tak dalej. I na pewno było absolutne widoczne odróżnienie w perspektywach. Tego, jak żyła nasza ziemia u Zelwie, jak глядела na swoją białoruską rzeczywistość, a jak my глядели prosto od naszej, скажем, Гайнаўшчыны na zachód, tam gdzieś na kraj Eurozwiazu, tak? Гэта я разумела, калі слухала справаздачаў, так, з паездак майго бацькі ў Беларусь. І гэта прыклад не адной маёй сем'і, а якby гэта прыклад шматлікіх сем'яў, якія проста дзесьці там гэтыя сувязі і наладжвалі, і трацілі, гублялі, і зноў наладжвалі, і гэтак далей. Значыцца, мы былі адзін этнас, безумоўна. І у выніку polityczno-historycznych procesów prosto zgubili tę suvязь w niekim sensie. I menawita pomogła ta straszna mierza, jaka się jeszcze больше резко podzielaje nasze громадstwy. I bez takich realnych kontaktów częściejszych my nie będziemy na pewno absolutnie однолкові у разуменні naszej białoruskiej nacjonalności. А як вы лічыце, я ўжо вельмі ў далёкую перспектыву зазіраю, умоўна сабе, Беларусь не толькі вольная і незалежная, не толькі без Лукашэнкі, але і яна ў Еўрасаюзе, Еўразвязе. Калі мяжы няма, умоўна кажучы, гэта дапаможа дзве часткі скласці? No, ja idealistka w tym sensie. No, nie będziemy думать w sensie takim, że перарысуем мяжу і зноўку вернем. Не, ну, конечно. Да, беларускага этнасу абсалютна не, каб хтосьці не думаў проста, што мы тут рысуем змены. Так межаў няма, мы нічога не рысуем. Дакладна, межаў няма і нармальныя кантакты наладжваем, нармальны культурны абмен, нармальна развіваем супольна мову у яе розных варыянтах і дыялектах, нармальна ездзім, зноўку пазнаем месцы пражывання сваіх сем'яў, ездзім на могілкі да сваёй сем'і, і так як шмат гадоў гэта не было магчымым, і гэта натуральнае. І так як хтосьці сказаў нядаўна, што ахвотна паедзе у Ракаў, бо кахае творчасць Piaseckiego, achwotna pojedzie sobie na tam ekskursję, ktoś ci pojedzie u Zelwu, kap nareszcie pogladzieć pamiętnik Larysie Jeniusz, a ktoś ci przyjedzie na Białostoczynę, bo odtul u 45 jego ziemia prosta była przymuszona wyjechać i przesiedlić się u Białoruś. I wtedy będzie normalność. I wtedy będzie prostora, kap współczesne twórcy zajmowali się współczesną białoruską kulturą i wtedy będzie normalna sytuacja, kap uzgadać przodków i wspólną historię, jaką mierza Reska перабудавала. Ну, неяк прасцей тады задаваць вось гэтае пытанне наконт нацыянальнай ідэі, у тым сэнсе, што калі ўсё ж такі, ну, как бы мы, можа быць, і падзеленыя мяжой, але не такія ўжо надта моцна розныя, то бок мы ўсё ж таки можам казаць пра нейкае адно бачанне наша, там, Беларусі, нашай мары, ці там нацыянальнай ідэі такой, нашай агульнай, ці, умоўна кажучы, тут ёсць пэўнае падзяленне. Вось тыя, хто там у Беларусі, у іх сваё бачанне, а у меншасці яно сваё. A ja nawet, szczerze mówiąc, nie думаю, że большая частка białoruskiej mniejszości intensywnie думає про to, jak będzie wyglądać u marach ich Białoruś. Ja думаю, że jest już takie rozumienie, że my żyjemy już z gadą u Polski i to nasza dzierżawa. Białoruś powinna być cudowna, jak będzie tak samo niezależna i wolna dzierżawa, jaką izolacja Polska. Ale już taki za getą Białoruś, jaka ją zniknie, no odkazny Białorus, jakie żywać u Białorusi w основnym, i Białorusy, jakie ja prosto wycisnuty ze swojej krainy i prosto i tam spodziewają się będą wiertаться. Mniejszość nie będzie wyrażać kształtu Białorusi. My rozumiemy, co oznacza żyć u wolnej, demokratycznej dzierżawie. I chciała się popatrz, była tak sama wolna, demokratyczna dzierżawa, ale pryncypy, po jakich ona będzie prosto pracować, jak będą wyznaczać ludzi, jakie ja tam będą żyć. Говорю, ty jesz to tam i ty jesz to wiernuться. Nie. Tak nie było rozumienia, że kiedy ktoś ci zaraz poza mierzami nie może mieć wpływu na swoją krainę. Ale mniejszość białoruska jakby nie potrzebuje mieć wpływu na buduczyją Białoruś. Może
у сэнсе практыкаў штодзённага жыцця, грамадскіх арганізацыяў і гэтак далей. Можам, вядома, у тым сэнсе неяк дапамагаць па-суседску. Але уплываць і вырашаць, якby вядома, што не будзем. Гэта добра, гэта зразумела, але калі ўсё ж таки перайсці да вызначэння нацыянальнай ідэі, то бок у меншасці сваё бачанне, вот гэта наша, вось такая наша лакальная, тутэйшая нацыянальная ідэя. Так мы гаворым, ці ўсё ж таки мы, калі кажам, разважаем у катэгорыях агульнай нацыі, то гэта ўсё ж таки агульнае. Ці вот гэта лакальнасць, яно і падзяленне мяжой, яно свой адбітак пакідае і на гэтых развагах. Што на гэта пытанне адказвае, скажем, старая дыяспара Нью-Йорка, напрыклад, або нейкая там старая дыяспара ў Канадзе. Яны будуць вызначаць таксама нацыянальную ідэю у кантэксце Новай Беларусі. Но не думаю, яны проста жывуць далей у сваёй новай маленькай айчыне, ці большай, і займаюцца сваімі справамі. І тут, міма таго, што мы вельмі блізка, думаю, што ўсё ж такі меншасць жыве сваім рытмам у польскай дзяржаве і будзе займацца сваімі справамі. У сэнсе будзе дбаць пра лакальную культуру, але ж з разуменнем таго, што калі будзе вольная Беларусь і паўсюль будзе навучацца беларуская мова, то нам будзе лепш таксама навучаць гэтую мову на Беласточчыне, калі яшчэ дачакаемся такого моменту, што будуць вучні і ўсе ахвотна будуць праводзіць ей на такія заняткі. Для гэтага нам патрэбная вольная Беларусь, каб мы выратаваліся як беларуская меншасць таксама. Каб адчувалі падтрымку і каб адчувалі, што ёсць запатрабаванне на беларускую мову, каб адчувалі, што ёсць запатрабаванне на культуру беларускую у сэнсе і фальклорную, і сучасную, і каб гэта было, каб музей і асяродак беларускай культуры ў Гайнаўцы не быў як проста выспа на Гайнаўшчыне, gdzie prowadzić tam różne zaniatki i prezentujecie białoruskich mastakoł, a kap prosto był normalnych suvieziach z innymi ośrodkami, muzeami u Białorusi i kap zwyczajna przyjeżdżali u ten muzej tak samo, nawiedwali jego i supolna w niekim sensie sustwarali tak samo twórcy ci dziedziczy kultury z Białorusi, jakie, no tu pobacz, tak? Ale zaraz nie machczyma im prosto przyjechać, nie machczyma podtrzymać, nie machczyma poudzielniczać ci supolna нешта зрабіць. І ў гэтым плане нам вельмі патрэбная незалежная, вольная, дэмакратычная беларуская Беларусь. Ну так, таму што калі ёсць уздым культурніцкі, грамадскі, палітычны у Беларусі, то ён аўтаматычна ўплывае і на гэтыя працэсы у дыаспары ці ў меншасцях. Толькі тады нельга чакаць нейкага уздыму нейкага у дыаспары, калі зацішша там. Так? Абсолютно так, абсолютно так. І думаю, що нема що здивляться, що ми, думаю, świadomy ja, jak sytuacja wyglądaje, zazdrością na przykład litowcom, tak? U jakich jest pobarcz dzierżawa i tam włóczni zakończywać litowski licej i jedoć prosto uczyć się u Wilniu, u Kołna i normalna jest kulturnicki obmian i jest życie, jako je prosto prowadzić się, no prosto idzie pamierzna i to normalna, że to idzie u dwa boki prosto, tak? Energia. U bok dzierżawy Litwy i tak samo u bok Puńska i tych w okolicach, tak? I to normalny, energetyczny, kulturny obmian, jakiego u nas prosto zgadą nie chapała i jaki nie sprzyjaje temu, kab u mniejszości było rozumienie, że mają swoją odmienną kulturę i za im stoić prosto tak sama dzierżawa i wszystkie kulturne procesy, jakie jest takie same jak u wałsim swobodnym, współczesnym wolnym świecie. Такім чынам, я не пытаюся пра агульную беларускую нацыянальную ідэю. Я нават не пытаюся пра нацыянальную ідэю падляшскай ці меншасці беларускай у Польшчы. Я пытаюся пра нацыянальную ідэю ад Ілоны Карпюк, у адпаведнасці з якой яна жыве. Як гучыць эта ідэя? No, ja думаю, что życiowej praktykой i tym, czym zajmują się u życi, i tym, że paśla tam gadą
крышку меншай актыўнасці у плане беларускай культуры ўсё ж такі вярнулася на ніву і раблю што магу просто каб абагульняць тое што беларускае, no to думаю што моя ідэя адна, што мы просто ёсць прадстаўнікамі, ёсць часткай адной беларускай нацыянальнай ідэі. І я улічваю сябе у гэту прастору. Што не абазначае, я не грамадзянка Польшчы ці Еўропы, так як сказала ўжо раней. І мне не мешае ўжо сёння гэта, што хтосьці здзіўляецца, як я магу проста ў Польшчы прызнаваць сябе беларускай. І не хвалявацца за тое, што зараз адбываецца ў свеце, і не хвалявацца за тое, што ёсць той кантэкст вайны. Ну, як бы не, бо я заўсёды прытрымлівалася гэтага, што я беларуска з Беласточчыны, так? Гэта для некаторых можа вельмі важна, каб падкрэсліць, што з меншасці, а не проста невядома з якой Беларусі. Але ў гэтым культурным плане, і я разумею гэта штораз больш, у гістарычным і культурным, там, адкуль я родам, там заўсёды была у сучасным разуменні беларуская свядомасць, хаця там нацыянальнай свядомасці не было. Была мова, было іншае веравызнанне, былі іншыя традыцыі, але ўсё ж такі гэта было ў вялікім адрозненні ад польскай культуры. І я гэта разумею. І таму лічу сябе часткай гэтай беларускай нацыянальнай у кантэксце беларускай нацыянальнай ідэі гэта таксама як бы маё. Але гавару, працэсы таксама не абмінулі мяне. І моя перспектыва, напэўна, у кантэксце такім грамадска-палітычным, перспектыва польскай, незалежнай дэмакратычнай дзяржавы, якая з'яўляецца часткай еўразвязу. І гэта таксама уплывае на спосаб думання і на чаканні таго, як будуць праводзіцца працэсы дэмакратызацыі ў Беларусі і якія стандарды павінны ў гэтай краіне быць. Такія стандарды, якія я лічу у кантэксце нашай гісторыі паходу да незалежнасці і гэта адчування быць сябе часткай вольнай дзяржавы. Калі коротка, то гэта як гучыць? Рабі, што можаш на ніве беларушчыны, ці я запісваў тут словы, якія вы казалі, там мова, вера, гісторыя. Не, ну рабі, што можаш на ніве сваёй беларушчыны. Дадаю сваёй яшчэ, так? Бо гэта вельмі важна, і гэта дазваляе проста адчуваць сябе таксама свабодна і камфортна у гэтым абшары, у якім ты жывеш, знаходзішся, проста з чаго вырас і у чым можаш быць і паспяховым, і карысным. Рабі, што можаш на ніве сваёй беларушчыны. Вось такая выдатная нацыянальная ідэя ад нашай госці Ілоны Карпюк. Дзякуй вялікі. Вось гэтую кніжку з удзячнасцю за выдатную размову і шикарную нацыянальную ідэю вам у якасці падарунка. Дзякуй яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.